Старадаўнія вясковыя традыцыі жывуць у побыце сучасных маладых сем'яў. У чарговы раз гэта даказаў конкурс «Уладар сяла». Яго абласны этап прайшоў у Хойніцкім раёне. Прэтэндэнтамі на перамогу сталі 5 сем'яў з розных куткоў Гомельшчыны. У барацьбе за першае месца канкурсантам спатрэбіліся рэцэпты старадаўніх сямейных страў, навыкі рукадзелля і нават абыходжанне з пеўнямі. Этот конкурс показывает, насколько сегодня наша молодежь, которая не живет в городе, они умеют и знают, что такое деревня, что такое сельский быт. Они умеют очень многое. Гісторыя конкурсу распачалася амаль 10 гадоў таму. Ідэю Віцебскай вобласці калісьці падхапілі іншыя рэгіёны. І зараз конкурс ахоплівае ўсю краіну. Каб дайсці да абласнога этапу, удзельнікам прыйшлося на працягу некалькі месяцаў праходзіць выпрабаванне. У Суткова іх чакала 5 конкурсаў. У іх яны прадставілі сябе з творчага боку, распавялі пра сельское жыццё і свае сямейныя традыцыі. У нас все любят именно вот рецепты старинные. Я стараюсь всегда. Вот, ну, у нас сельский дом, то есть печь своя, все так, что все готовится именно в этих условиях. Со своих продуктов. У нас есть и куры, и гуси, и поросята. И у нас главная достопримечательность – это наша козочка-маточка. Она такая интересная. Зловить пеўня, запрэгчы коня або прайсці эстафету с завязанными вачыма. Журы оценивает не только хуткость и якость выканання задания. Галоўная здольность сям'і прайсці выпрабаванне згуртавана. Конечно же, все конкурсы важны, но будем смотреть на то, насколько семья дружна, активна, насколько она инициативна. Незалежно от призовых мест, каштоўныя подарунки атрымали усе семьи. Лепшая признанная семья Свердловых с поселка Уваровичу Будакашалёўскага района. Ганна Ковалева, Михаил Рабков, телерадиокомпания «Гомель».